Па будынках, спраектаваных беларускім архітэктарам Станіславам Шабунеўскім, можна даведацца пра зусім розныя эпохі. Дарэвалюцыйную, савецкую і нават сённяшнюю. А вось гэты будынак пачатку 30-х гадоў стаў апошняй кропкай у творчай біяграфіі Станіслава Шабунеўскага. Станіслаў Шабунеўскі нарадзіўся 2 снежня 1868 года ў вёсцы Скародная Мазырскага павету Менскай губерні, а сёння гэта Ельскі раён Гомельскай вобласці. У сваёй аўтабіяграфіі за 1931 год ужо сталы Шабунеўскі напіша, што паходзіць ён з простай сялянскай сям'і. Шабунеўскія потрапілі пад разбор шляхты ў 1830-х годах. Вымушаны былі таксама падаваць дакументы пра доказ свайго шляхецтва. Яны падавалі такую інфармацыю, што паходзяць з Сандамірскага воеводства і пазней ужо ў пачатку 18 стагоддзя перасяліліся ў Галіцыю. Далей з Галіцыі Шабунеўскія трапілі ў Падляшскае воеводства пад Аўгустаў. На тэрыторыю сучаснай Беларусі Шабунеўскія перабраліся пры канцы 18 стагоддзя. Дзіцячыя гады Станіслаў Шабунеўскі правёў у Пінску. Даследчыкі архітэктуры напісалі нямала добрых словаў, прысвечаных Станіславу Шабунеўскаму. Ад іх даведваемся, што Шабунеўскі быў на рэдкасць адораным дзіцём, здольным вучнем і пасля геніяльным архітэктарам. Недавно быў адшуканы атэстат аб сканчэнні Слуцкай гімназіі, і з якога вынікае, што Шабунеўскі у тым узросце быў далёка не выдатнікам, бо меў адзнакі 3-4, гуманітарныя навукі былі нашмат горш, трошку лепш дакладныя навукі. Гэта не паказвае яго таленавітым вучнем. Пасля сканчэння Слуцкай гімназіі Шабунеўскі паступіў на матэматычны факультэт Пецярбургскага універсітэту, але і там быў не надта паспяховым студэнтам. Праз 2 гады Шабунеўскі перавёўся ў інстытут інжынераў Санкт-Пецярбургу. У 1896 годзе Станіслаў Шабунеўскі атрымаў дыплом грамадзянскага інжынера і быў накіраваны на працу ў Гомель. Менавіта тут і раскрыўся ягоны талент. Пры канцы 19 стагоддзя Гомель быў павятовым цэнтрам, які інтэнсіўна развіваўся праз будаўніцтва чыгунак. Цэнтрам культурнага жыцця гораду з'яўляўся палацава-паркавы ансамбль Паскевічаў. У 1895 годзе князі Паскевічы вылучылі грошы на будаўніцтва ў горадзе класічнай гімназіі, пасля чаго быў абвешчаны конкурс на стварэнне праекту будынку. Перамогу атрымалі 2 праекты, якія былі накіраваныя на экспертызу ў архітэктурны аддзел Віленскай навучальнай акругі. Але ніводны з іх не атрымаў станоўчай адзнакі прафесійных архітэктараў. Аўтары праектаў планавалі пабудаваць гімназію менавіта на гэтай вуліцы, вуліцы Мільённай, а сёння гэта вуліца Белецкага. Але для такой маштабнай пабудовы ў цэнтры горада было зусім мала месца. Ведаючы няўдачы папярэдніх аўтараў, Станіслаў Шабунеўскі стварае сваю канцэпцыю будынку гімназіі. Пасля накіроўваецца з праектам у Вільню. А вось як нікому невядомы архітэктар па-за конкурсам атрымаў такую прэстыжную замову? Магчыма, у яго была пратэкцыя? Ведаеце, пра тое, што ў Шабунеўскага на гэтым конкурсе была нейкая пратэкцыя, нам нічога не вядома.
З іншого боку, архітектори гомельські, яны криху мислять стереотипами. І тому для їх було розуміння таке, що самі важливі будинки, вони обов'язково повинні знаходитися в самому центрі міста. Шабунівський, як чоловік, який приїхав у міст, побачив незайнятий пляж, недалеко від центру міста, тут була церковна земля. Ось, і він пропонував тут будинок гімназії, який був значно більший, ніж той, який містив на вулиці Мільйонної. І коли комісія Віленської навчальної округи побачила цей проєкт, вона одразу його підтримала. А ось барельєф над окном, ён мае нейкую сувязь з масонамі? Есть такая версия, что над окнами былой мужчинской гимназии змещены масонские символы. Я не верю, что Шабуневский имел некое дочинение до масонов. Для меня это символы, які змістив чоловік з вищейшей технічної едукації. І Шабуневский был таким человеком. Я думаю, что оно связано больше не организацийно, а светопоглядно. На конец 19-го, початок 20-го стагоддзя мне падаецца, что большасць адукаваных людей яны ўжо не звязвалі сваю дзейнасць з масонскімі таемнымі таварыствамі, а хутчэй за ўсё карысталіся нейкімі культурніцкімі ідэямі, в тым ліку з подачи масонских организаций минулого. Ну, скажем, идеи гэта служение громадству, например. Это спроба оформить свою деятельность, некую осветницкую деятельность по ператваренню громадства, якая не связана с деятельностью церкви и официальной церковной идеологией. Узвесці гэты будынак у Гомелі значыць узвесці Вавілонскую вежу. Дзякуючы выдатнай эрудыцыі архітэктара, будынак гімназіі вырас у грандыёзнае збудаванне. У 1897 годзе Станіслаў Шабунеўскі атрымаў пасаду галоўнага гарадскога архітэктара. Але ў той час быў недабудаваны нават яго першы праект – мужчынская гімназія. Установа адукацыі была ўрачыста адкрытая ў 1898 годзе і дзейнічала ў будынку да кастрычніцкай рэвалюцыі. У 20-х гадах сам жа Шабунеўскі прыбудоўвае да будынку трохпавярховы корпус управлення заходняй чыгункі. Пасля вайны ў самай старой пабудовы з'яўляецца трэці паверх з характэрным для савецкай эпохі дэкорам. А ў 70-х-80-х да былой гімназіі са ўсіх бакоў дабудоўваюць два сілікатныя корпусы, якія парушылі маштаб і рытміку будынкаў Шабунеўскага. Да Шабунеўскага Гомель ведаў зусім няшмат прафесійных архітэктараў. Тут працаваў англійскі архітэктар Джон Кларк, які стварыў горад класіцыстычны, ці паляк Адам Іцкоўскі, аўтар рэканструкцыі палацу Паскевічаў. Але гэта былі адзінкавыя прафесійныя пабудовы ў моры традыцыйнай архітэктуры. Можна казаць, што Станіслаў Шабунеўскі прыехаў у горад, які безнадзейна губляўся сваёй архітэктурай сярод іншых беларускіх гарадоў таго часу. У цэнтры месціліся пераважна адна-двухпавярховыя яўрэйскія прыбытковыя дамы. Найбольш заможныя былі зробленыя ў стылі цаглянай эклектыкі, але гэтую архітэктуру можна назваць хутчэй аматарскай. Будынкі, як правіла, не мелі агульнай кампазіцыі, ды ўпрыгожваліся дробным цагляным дэкорам. Першыя будынкі Шабунеўскага таксама былі пабудаваныя ў стылі эклектыкі, але яны вылучаліся прафесійнасцю. Архітэктар выразна разумеў, як працаваць з дэкорам, выкарыстоўваў элементы з вялікіх архітэктурных стыляў, ствараў аўтарскія гіпсавыя барэльефы. Праз нейкі час малады архітэктар прынёс у Гомель модны тады ў сталіцах стыль мадэрн. Шмат у якіх гарадах мадэрн спрабавалі капіяваць, але стыль Шабунеўскага быў самадастатковы. Ён заўсёды эксперыментаваў, ён заўсёды шукаў. І не проста это быў пошук, гэта была рэалізацыя яго внутренних переживанняў, яго внутреннага здабыцця ідэальнага вобраза будынка, які ён хацеў стварыць. В якіх бы стылістычных
плынях мадэрна гэта не адлюстроўвалася. Альбо гэта той же мадэрн з акцэнтамі гістарызма, готыкі, альбо гэта мадэрн з элементамі класіцызма. У дарэвалюцыйны час Шабунеўскі працуе не толькі ў Гомелі. Яго запрашаюць праектаваць і ў іншыя гарады Магілёўскай і Чарнігаўскай губерняў. Шабунеўскі робіцца вядомым і вельмі паважаным архітэктарам. Ужо бліжэй да нашых дзён старажылы Гомеля распавялі даследчыкам, якім ён быў чалавекам. В 1980-е годы, когда я начала изучать судьбу архитектора Шабуневского, я познакомилась с Мирой Ильиничной Фридман, которая училась в одном классе с дочерью Станислава Даниловича Шабуневского, Леной. Это младшая дочка. Они родились обе в 1913 году. Мира Ильинична нередко приходила в дом к Шабуневским. Она видела Шабуневского, он всегда был очень приветлив, он любил детей, но всегда в нем чувствовалась такая строгость и сосредоточенность, потому что он очень много работал. Вобраз Шабунеўскага адлюстравалі на старых фотаздымках ягоныя паплечнікі, будаўнікі браты Шчакудовы. Альбом з фотакарткамі доўгі час захоўваўся ў нашчадка Тихона Шчакудова, коллекционера Александра Ласицы. Ну, здесь на фотографии сам Тихон Фомич, вот такой модной обуви по тем временам, с тросточкой, читают какую-то газету. Они были вхожи, и Тихон, и Епифан, потом Анисим, в дом к Шабуневскому. Тесно, видно, работали как добросовестные и опытные подрядчики-строители и выполняли заказы. На гэтым фотаздымку з альбому Шчакудова Шабунеўскі сядзіць на ганку свайго драўлянага дому. Справа ад яго невядомая жанчына, магчыма, гэта маці Шабунеўскага, Феліцыяна Шабунеўская. А тут галоўны архітэктар Гомеля у памяшканні Арлоўскага банку разам з яго працаўнікамі. Шабунеўскі аўтар праекта будынку. І, верагодна, фота зрабілі падчас адкрыцця установы. Александр, а кто тут на здымку? Ну, с самого начала мы предполагали, что это артель, которая работала на Тихона и Епифана. Рабочие люди, по рукам видно, что рабочие. И, видимо, фотографировались после выполненной работы. Так, получили расчет, пожали друг другу руки. Вот, где-то стол, может, накрыт был. Сёння цяжка ўявіць, каб высокапастаўлены чыноўнік фатаграфаваўся са звычайнымі рабацягамі. Але вось ён, сам Станіслаў Данілавіч, сядзіць на першым плане на зямлі, а на ягоную нагу абапіраецца малады Гірша Ханін, вучань галоўнага архітэктара. Пазней Ханіну прыпішуць некаторыя працы Шабунеўскага, але гэта будзе яшчэ не хутка. Зараз паднімаемся па першаму ярусу званіцы. Некаторыя фотаздымкі з альбому дапамаглі зрабіць нечаканае адкрыццё. На гэтым здымку горад Бабруйск, і хоць сёння з гэтага пункту былы краявід ужо зусім не чытаецца, затое зразумела, што фотаздымак зроблены са званіцы Бабруйскага касцёлу. Выява Бабруйску з'явілася ў альбоме Тихона Шчакудова невыпадкова. Станіслаў Шабунеўскі быў аўтарам праекту культавага будынку. І лагічна, што браты Шчакудовы удзельнічалі ў працах. Касцёл атрымаўся сапраўды адметны. Аўтар паспрабаваў дадаць у фасад элементы стылю мадэрн з вельмі нехарактэрнаю для псеўдаготыкі пачатку 20-га стагоддзя пластыкаю. Цікава, што будынак канцэптуальна нагадвае гатычны касцёл Святой Ганны ў Вільні, пабудаваны ў 16 стагоддзі. Гэта і незвычайна развернутая вежа, і парныя спічастыя вокны, і складаная кладка цэглы, якая ўтварае пластычную кампазіцыю. Касцёл Бабруйску быў пабудаваны за грошы вернікаў у 1903 годзе, дзякуючы намаганням ксяндза Яна Красоўскага.
За свой праект Шабунёўскі грошай не ўзяў. У мінулым касцёл быў самым вялікім і значным будынкам гэтай частцы Бабруйску, а яго званіца упрыгожвала вуліцу да 1968 году. Да таго часу, пакуль камусьці з савецкага кіраўніцтва яна не стала замінаць. Тады званіцу знеслі, а былы касцёл пісалі ў канструкцыю 5павярховай хрушчоўкі. І зрабілі гэта так, што сёння выпадковы мінак наўрад ці здагадаецца аб існаванні на гэтым месцы помніка архітэктуры. У 1911 годзе у Шабунёўскага выпала магчымасць пазнаёміцца з заходнееўрапейскай архітэктурай. Яго паездку ў Берлін і Вену прафінансавалі гомельскія магнаты і прадпрымальнікі, браты Шановічы. Тыя ж Шановічы замовілі ў архітэктара праект гасцініцы «Савой», які пасля стаў самым значным у прафесійнай дзейнасці Шабунёўскага. Гасцініца мела мадэрновы дэкор, але будынак належаў ужо іншай архітэктурнай эпосе, часу рацыянальнай архітэктуры. Рытмічныя шэрагі вялікіх вокнаў рабілі просты геаметрычны аб'ём будынку лёгкім і выразным. Адкрыццё «Савою» адбылося 1 студзеня 1912 года. Звонку гэта быў шыкоўны еўрапейскі будынак. Унутры электрычнае асвятленне, паравое ацяпленне і чыстая бялізна. Сапраўдная раскоша для таго часу. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі ў 1919 годзе ў Савоі размясціўся гомельскі рэвалюцыйны камітэт, а ў сакавіку гэтага ж года будынак стаў эпіцэнтрам грамадзянскай вайны ў горадзе. Пасля эвакуацыі немцаў на гэтай тэрыторыі па-ранейшаму прэтэндавала Украіна. Па загаду Петлюры пад Мазыр, Корасць і Нёўруч была кінута паўночная армія Украінскай Народнай Рэспублікі, і супраць гэтай арміі у Гомель былі перакінуты 2 тульскіх палкі. Аднак, убачыўшы мясцовую сітуацыю, палкі гэтыя адмовілись выходзіць на фронт і занялі Гомель літаральна на 5 дзён цалкам. Чырвонаармейцы паднялі антысавецкае паўстанне ў Гомелі на чале з меншавіком Уладзімірам Стракапытавым. Паступова паўстанцы занялі цэнтр гораду, а гомельскія рэўкомаўцы прынялі абарону ў будынку былой гасцініцы «Савой». У выніку мэтанакіраваных абстрэлаў паўстанцамі будынку з гармат ён быў значна пашкоджаны. А як моцна патрываў будынак «Савою»? У 22 гадзіны 24 сакавіка з раёна вакзала былі даны 2 стрэлы гарматных. Адзін стрэл трапіў літаральна у рог гэтага корпуса, а другі стрэл разрушыў унутраную частку. На раніцу 25 сакавіка паўстанцы падцягнулі гарматы сюды бліжэй і расставілі іх у 3 пунктах. 3-й паверх па ўсіх сведчаннях быў разрушаны, і гэта прымусіла ўрэшце рэшт к абеду абаронцаў
здацца, прыняць умовы здачы. Падзеі сакавіка 1919 года не абмінулі галоўнага архітэктара Гомеля. Вядома, што Шабунеўскі звяртаўся ў штаб Стракапытава. У прыватнасці, у Гомельскай гарадской думы былі разбітыя вокны, і ён прасіў выставіць патрулі ў гэтых месцах. І яшчэ ў месцах гомельскіх вінных складоў, дзе таксама была адпаведная ситуация. Но это не простилось, потому что все, кто хотя бы как-то к Стракопытовым имел отношение, то потом были разборки, и вот в эти разборки попал в том числе и Шабуневский. И его, правда, наказали таким порицанием с тем, что ему нельзя было занимать никакие посты в советской власти. Што да былой гасцініцы «Савой», то пасля стракапытаўскага паўстання будынак быў адноўлены, і ў ім распачаў працу Гомельскі акружны выканаўчы камітэт. Падчас Другой сусветнай вайны самы прэзентабельны будынак Шабунеўскага быў зруйнаваны да стану скрыні без вокнаў і перакрыццяў. Савецкія архітэктары планавалі яго аднавіць у стылі сталінскага ампіру, але перадумалі. На месцы былой гасцініцы «Савой» сёння стаіць савецкі тыпавы будынак універмагу. Ад будынку «Савой» захавалася толькі вось гэтая частка, якая была рэканструяваная да непазнавальнасці пасля вайны. Тут жа на сцяне вялікая шыльда, якая паведамляе, што ў 1919 годзе ў гэтым будынку выступаў камуністычны герой Міхаіл Калінін. А вось пра Шабунеўскага ці гасцініцу «Савой» ніякіх шыльдаў на будынку няма. Пасля прыходу да ўлады бальшавікоў Шабунеўскі не эміграваў разам з сям'ёй, але ў Прагу з'ехаў ягоны сын ад першага шлюбу Леў. Леў Шабунеўскі быў актыўным удзельнікам грамадзянскай вайны на баку белага руху. Нягледзячы на выбар сына і рашэнне судовага трыбуналу ў справе стракапытаўскага паўстання, у Шабунеўскага атрымалася ў 20-х гадах працягнуць кар'ерны рост. Ён атрымлівае пасаду інспектара будаўніцтва, а пазней пасаду гомельскага акруговага інжынера. Але працаваць было ўжо складаней, чым раней. Архітэктура стала нашмат прасцейшая, будынкі рабіліся больш масіўныя і танныя. Шабунеўскі пагадзіўся працаваць у такіх умовах. У 20-е гады ён праектуе жылыя і прамысловыя будынкі, кіруе рэканструкцыяй палацу, пашкоджанага падчас стракапытаўскага паўстання. А чаму Станіслав Шабунеўскі пасля рэвалюцыі не з'ехаў в эміграцыю і застаўся працаваць у Гомелі? Ён адчуваўся часткай гэтага горада, ён быў паважаным архітэктарам. Крыху раней да рэвалюцыі яго было море заказаў, ён шмат чаго рабіў. Таму з'язджаць для яго не мела сэнсу, бо ён быў карысным чалавекам любой уладзе. І калі прыйшла савецкая ўлада, то яна вымушана была яго запрасіць зноў на працу. І Станіслав Данілович Шабунеўскі, ён быў творчым чалавекам, і нават ва ўмовах татальнай эканоміі ён меў магчымасць праяўляць сваю творчасць як інжынер, як архітэктар, як чалавек, як мастак. І дом, шэры круглы дом в Гомелі, гэта якраз такі прыклад ягонай творчасці канца 20-х гадоў. Круглы шэры дом быў пабудаваны ў стылі канструктывізм, але характэрнай маналітнасці ды брутальнасці ў ім няма. На задуму Шабунеўскага ў тынкоўку дадалі бітае шкло, дзякуючы якому будынак ззяў ад сонечных промняў. Гэты эфект зблізу выглядаў прыкладна вось так. Але сваю самую яскравую адметнасць, эфект ззяння тынкоўкі, будынак страціў пасля першай афарбоўкі на мяжы 80-х-90-х гадоў.
в солнечные дни или в лунные ночи вы можете себе представить, какое сияние исходило из этого дома. Причем стекла были вправлены разного цвета, и белые, и зеленые. И вот заснеженный Гомель, лунная зимняя ночь и сияющий дом – это одно из моих самых красивых детских воспоминаний. И очень мне жаль, что ни моя дочь, ни моя внучка не видят этой красоты. Шэры круглы дом адзін з найлепшых у Беларусі ўзораў канструктывізму. Але яго выгляд значна сапсавалі надбудаваныя вакол вежы мансарда і прымітыўна зашклёныя балконы. І гэта пры тым, што будынак сёння мае афіцыйны статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Архітэктурнаю ды сацыяльную з'яваю пачатку 30-х гадоў сталі дамы камуны. Меркавалася, што ў такіх дамах будзе новы побыт, дзе ўсё агульнае. Агульная кухня, прыбіральня і пральня. Жанчыны атрымаюць свабоду, бо ўсе разам будуць выхоўваць дзяцей, гатаваць ежу і прыбірацца. Але ў рэальнасці гэта былі малапрывабныя дамы з жахлівымі умовамі ўнутры. Шабунеўскі мусіў спраектаваць такі дом у Гомлі. Ён мог далучыцца да сацыялістычнай гонкі за стварэнне самай таннай архітэктуры, але замест гэтага стварае чарговы выбітны праект. Нягледзячы на велізарныя памеры дома камуны, яго нельга назваць брутальным. Спачатку ідуць квадратныя вокны, за імі шэраг вертыкальных, а далей даўгія лоджыі. Вось усё гэта і робіць фасад будынка рытмічным, а слупкі і атыкі зверху робяць актыўным ягоны сілуэт. У той час гэта быў адзін з самых буйных будынкаў у БССР з першымі ліфтамі ў Гомелі. Дом камуну, як і гасцініца «Савой», можна залічыць у спіс найлепшых праектаў Шабунеўскага, але не ўсе лічаць, што будынак спраектаваў ён. Аўтарам часта называюць вучня Шабунеўскага Рыгора Ханіна. На той момант Ханін нават не меў неабходнай адукацыі і, хутчэй за ўсё, толькі прымаў удзел у праектаванні. У 1920-х гадах у Гомелі пачынаюць працаваць маладыя архітэктары, як правіла, выхадцы з рабоча-сялянскага асяроддзя. Гомельское акруговое аддзяленне ГПУ. Окр-інжынер Шабунеўскі часта сваім занадта сур'ёзным падыходам да справы прымушае перарабляць цалкам прымальныя праекты маладых архітэктараў, што адцягвае пачатак будаўнічых работ і уводзіць будаўнічую арганізацыю ў залішнія выдаткі. Пасля крытыкі Шабунеўскага праект дому на вуліцы Сялянскай яго аўтар Кірылаў перапрацоўваў як мінімум тройчы. Напрыклад, адна з заўваг Шабунеўскага палягала на тым, што жылыя пакоі не мусяць выходзіць у двор, а кухні на вуліцу. У тыя часы кухонныя вокны былі зусім маленькія, і яны маглі сапсаваць знешні выгляд будынку. Таму такая заўвага Шабунеўскага выглядае цалкам абгрунтаванай. У 1930 годзе Шабунеўскаму даручылі спраектаваць будынак гарадской лазні, але гэтым разам ужо ягоны праект забракавала і перапрацавала адмысловая камісія ў Менску. У выніку будынак атрымаў выгляд простай скрынкі. Камісія ў сваіх дзеяннях кіравалася пастановаю Народнага сакратарыяту рабоча-сялянскай інспекцыі БССР ад 30 студзеня 1931 года, якая мела за мэту сэканоміць на будаўніцтве на карысць індустрыялізацыі. Улічваючы дапасаваныя праекты, прыняты для зніжэння кошту будаўніцтва, абавязаць будаўнічыя арганізацыі шырока выкарыстоўваць існуючыя тыпавыя праекты. Такія захады ўзмацнілі крызіс у сферы будаўніцтва. Гатовыя рашэнні часта няўдала ўпісваліся на мясцовасці. Танныя матэрыялы рабілі канструкцыі нетрывалымі. Веды і творчасць Шабунеўскага сталі непатрэбныя савецкай дзяржаве. У даносах ГПУ
Яго абвінавачвалі ў сабатажы сацыялістычнага будаўніцтва. Падазравалі ў спрыянні дачцэ Людміле, якая працавала красляркаю над будынкам для работнікаў заводу Гомсельмаш. Лічыцца, што гэта апошні няскончаны праект Шабунеўскага. 21 лютага 1931 года Шабунеўскага арыштавалі. Яму інкрымінавалі ўдзел у праватрацкісцкай контррэвалюцыйнай арганізацыі. Калегія ОГПУ асудзіла архітэктара на 10 гадоў з адбываннем пакарання на Беламор-канале. Згодна вусным крыніцам Шабунеўскага амніставалі, і ён вярнуўся ў Гомель. Але ў 37-м па яго зноўку прыйшлі з НКВД. Анисима Фомича в 1937 году приглашали в органы, не арестовывали, но приглашали на допросы по делу Шабуневского и так называемого польского заговора. Анисим Фомич никого не выдавал, но Станислав Данилович сгинул. Взяли человека, сведения родным не предоставили, вернули только вещи, которые при нем были, и так человек и пропал. Шабунеўскі быў рэабілітаваны пракуратурою БССР у 1989 годзе. Але да сёння мы дакладна не ведаем, якімі былі апошнія дні архітэктара, дзе ягоная магіла. На гэтае пытанне могуць даць адказ толькі архівы КДБ, якія сёння для нас закрытыя. Пасля рэпрэсавання Станіслава Шабунеўскага ягонае імя было фактычна сцёртае з горадабудаўнічай гісторыі Гомеля, але, нягледзячы на гэта, некаторыя ягоныя будынкі ахайна аднаўляліся пасля вайны. Шмат і тых помнікаў Шабунеўскага, якія ненамнога перажылі аўтара, былі назаўсёды страчаныя. І тыя будынкі, што аднаўляліся, пазней часта перабудоўваліся да непазнавальнасці ды нават зносіліся. Не перажыў вайны драўляны цырк, збудаваны паводле праекту Шабунеўскага ў 20-х гадах. У 1940-х годах былі знесеныя пашкоджаныя падчас вайны два дарэвалюцыйныя будынкі архітэктара. Была гімназія Ратнера і паштова-тэлеграфная станцыя. Яны не ўпісаліся ў новыя паваенныя чырвоныя рысы вуліцы Савецкай. Не пашчасціла дарэвалюцыйнай пажарнай каланчы Шабунеўскага. Без відавочных прычынаў яе знеслі ў 60-х годах. За апошнюю палову стагоддзя мы страцілі інфармацыю пра шэраг значных будынкаў Шабунеўскага, якія былі змененыя да непазнавальнасці ў савецкі час. Дзякуючы архіўным планам, сёння мы маем унікальную магчымасць аднавіць знешні выгляд гэтых пабудоў. За маёй спіной знаходзіцца звычайная савецкая сталінка. Наўрад ці нехта ведае, што ў яе аснове скрынка ад былой гасцініцы «Варшава». Гэта быў першы мадэрновы будынак Шабунеўскага 1903 года ўзвядзення. Архітэктар спраектаваў яго па замове двараніна Яскульскага. Паглядзіце, як шчодра быў дэкараваны гэты нешырокі фасад. Тут ажно 6 маскаронаў, а на даху скульптуры рыбападобных істотаў. Далей мы можам пабачыць прыбытковы дом красільшчыкаў. Будынку пашчасціла, і ён быў адноўлены пасля вайны. У пачатку 20-га стагоддзя Шабунеўскі здзейсніў яго грунтоўную рэканструкцыю, зрабіў дом больш сучасным, дадаў у фасад элементы стылю мадэрн. Падчас аднаўлення будынку пасля вайны з дому зніклі каваныя агароджы ды шэраг маскаронаў. Далей за домам Красільчыкава мы бачым бязлікую будыніну амаль без дэкору. У яе аснове знаходзіцца мадэрновы будынак фотаатэлье Немчанкі, які быў пабудаваны ў 1908 годзе па праекту Станіслава Шабунеўскага.
Гэты будынак, у адрозненні ад гасцініцы «Варшава», мае дэкор ужо больш строгі і лаканічны. Трэці паверх цалкам складаўся з панарамнага шкла, і нават дах быў шкляны, бо для прафесійнай фотастудыі патрабавалася шмат святла. Мінула 80 год, як не стала беларускага архітэктара Станіслава Шабунеўскага. З тых часоў Гомель моцна змяніўся. Спачатку нямецкія бамбёжкі знішчылі паўгораду. Пасля шмат з таго, што засталося, падчысцілі савецкія архітэктары. Горад пачаў страчваць архітэктурную своеасаблівасць і чалавечы маштаб. На гарадскіх вуліцах з'явіліся безгустоўныя будынкі, а на акраінах бязлікія раёны-гіганты. І прычына гэтага не ў тым, што пасля Шабунеўскага ў горадзе не было добрых архітэктараў. Яны былі, але працавалі ў вельмі зажатых рамках чужых рашэнняў. Зрэшты, як і сёння.